хелягічная драма сумеснай вытворчасці чэхіі і славаччыны. У ёй рэжыссер Марцін Шулік раскрывае складанасць жыцця сучасных цыганоў праз бачанне іх чатырнацігадовым хлопцам. Крытыкі называлі стужку гамлітам па цыганску. Здымкі адбываліся ў цыганскім паселішчы Рхнава, што ў Сславаччынні. Сусветная прэм'ера адбылася 5 ліпеня 2011 году, і ў тым жа годзе фільм атрымаў чатыры ўзнагароды на міжнародным фестывалі ў чэшскіх карлавых варах. А у 2012 годзе цыган быў славацкім намінантам на оскара у катэгорыі найлепшы фільм на замежнай мове. і госцем інналюбы сёння цыганолях з варшавы к Жмал козловскі, вітаю вас у нашым інаклюбе. Мы сёння будзе глядзець фільм вельмі нялёгкі, Я сказаў бы нават вельмі цяжкі і так, як паказанае ў ім цыганскае жыццё, нават вельмі цяжка паверч мне я няма падставаў не верыць рэжысёру марціну шуліку, і тым не меней тая безвыходнасць, тое асяроддзе, якое намаявана, ці яно праўдзівае, ці не згушчае фарбы рэжысёр справдзівы Гэта сапраўдны фільм я не трохі не сумяюся што ён магчыма спрабуе паказаць у гэтым фільме нават зашмат рэальных праблем істотных для славчыны чэхі румыні Але нават калі недзе часам і можна быць незадаволенымі сказаць а можа і гэта праўда можа нешта трэба было б шыэй патлумачыць то я гэты фільм глядзеў як амаль што парадакументальныя. Гэта сапраўдны мастацкі сюжэт сапраўдныя сітуацыі і праблемы, правдзівай сіту, правдзівых праблемах Вы сказалі, што адзначылі Сславаччына, Вегрэя, гэта праблема лекальная ці ўвогуле праблема ўсходняй Еўропы паўднёва-сходні Еўропы бо м, ситуація... Гэта праблема паўднёва-ўсходняй Европпы бо сітуацыя цыганоў у Еўропе насамрэч розная у залежнасці ад рэгіёну канешне у палітычным сэнсе мы стараемся апісаць яе аднародна абагульняючы але калі мы зірнем на канкрэтныя месцы сітуацыі то побачым шмат адрозненняў і асаблівасцю і тут можна было вылуччыць менавіта такія краіны як Сславачына навугоршына Болгары Рмыні менавіта там жыве вельмі шмат цыганоў і І існуюць цэлыя згуртаванні так званых карпаткіх цыган, у якіх падобная культура, традыцыя, гісторыя, у іх свая гісторыя асіміляцыі і дыскрымінацыі І цыган суліка глядзіць аккурат у адно з такіх месцаў паселішча, якіх у Еўропе шмат і менавіта там можа сутыкнуцца з гэтай праблемы яны жывуць e, ізаявана ад грамадства, сваёй на сваім паселішчы, жывуць асобна ад іншых нацыў, народнасцей, жывуць вельмі цяжка, складана. хто вінаваты, самі цыганні, якія не хочуць асімілявацца, увайсці ў грамадства, ці ўсё ж грамадства, якое іх не прымае? Нема тут вінных, альбо віны можна бы подзеліцьё пісаць знову ж велонткова. Тут няма вінваттых. Зноў жа віну можна падзяліць і апісаць у розных аспектах і элементах. Але трэба было паглядзець на гэта з боку гісторыі. Чаму з'явіліся такія паселішчы? Чаму цыгані сяліліся там, дзе іншыя не хацелі заставацца? Чаму цыгані не хочуць семілявацца? Тут яшчэ пытаннець увогуле хто-небудзь хацеў бы, каб цыганяць міляваліся з намі з іх суседзямі. Трэба звярнуць увагу на тое, што цыганні заўсёды былі з боку грамадства, Але гэта адбывалася па іх уласным жаданні калі так жыць некалькі соцян гадоў калі іншыя на цябе глядзяць пагардую і нянавісцю то ўзнікая такая сістэма паводзінаў якая дазваляе выжываць у такім свеце і ў рамках такой сістэмы знаходзяцца такі элементы жыцця которые мы ўспрымаем як не пажаданыя напрыклад крадзеж бо калі мы не маем працы хутчэй за ўсё і мець не будзем а дзяцей усё ж трэба накарміць трэба знайсці дровы каб было цёпла або зімы у гарах доўгія холодныя трэба задумаумацца ці не з'яўляецца для іх адзіным выхадам выкарыстання нелегальных сродкаў вы зараз сказали слова «праца». Праца. праца нема працы у фільме гучыць вельмі дзіўная думка для мяне прынам чы гэта думка дзіўная працы няма нават для белых не тое что для чорных расз у цэнтры роп так, бесспрэчна так, заўсёды свая кашуля бліжэй да телаа Таму тым дабром, якога няшмат, мы будзем заліцца з найбліжэйшымі, а цыгані заўсёды для нас чужыя і самыя далёкія. Чаму цыганні так трымаюцца вось гэта свайго уклада жыцця? Мы ўсе трымаемся за сваю культуру. Гэта аснова, на якой доўгія гады мы будуем каштоўнасць сябе як асобы і ўсёй групы супольнасці. цыгане знаходзіцца ў выключнай сітуацыі як меншасць. Я дасканала ведаюць, што іх асабліва ніхто не любіць. І таму тым больш, каб збудаваць уласную каштоўнасць, трэба узнавіць гэтыя элементы уласнай культуры і перадаць іх іншаму пакаленню, каб не згубіць супольнасць. Гэта культура будуецца ў пазіцыі да свету большасці. І гэта не столькі ўнутраная патрэба, колькі абаронны механізм пры дапамозе якога яны выжылі, калі ў Еўропе адбываліся страшныя рэчы калі была не толькі дыскрымінацыя пагарда нянавісць <галі> да іх а калі цяганоноўпра забівалі, ажно да цяперашняга часу калі на шчасце такіх драматычных сітуацый усё менш, але што тут хаваць мы ўсё яшчэ не любім адзін аднаго мы любім іх музыку але як яны перастаюць граць тады сканчваецца і наша любоўу кахамся не кахаемся не любім ель шмат тэрэатыпаў пра цыганоў ёсць і ў гэтым фільме яны гучаць пра тое што от, у, тэска крадуць курэй прадаюць э, сваіх жанчын э, іншымгадак э, далей шмат тэрэатыпаў шмат прымхаў што ёсць праўдай а што хлусня то, то, то в фільме огляда... фільме, які я, я казаў раней ёсць правды, розныя праўды Праўда і таксама праўда. Праўда, гэта тое, што ўсе людзі крадуць. крадуць палякі, беларусы, амерыканцы крадуць таксама цыгане. Але не кажуць жа, што беларусцы ці палякі усе зладзеі, працыганнал так кажуць. Бо тумамі яшчэ дачынення, з чымсь што можна было бы назваць культуру. У гэтым выпадку мы сутыкаемся са з'явы, якой называюць культура беднасці. І гэта не цыганская культура, не генетычная здольнасць да крыдзяжоў. Як некаторыя тлумачаць гэту з'яу, не. У кожным з нашых гарадоў таксама з'яўляюцца месцы, дзе нараджаецца культура беднасці і культура злачыннасці. Усе ведаюць, што гэта за раёны, ці не так? Нешта ў гэтым павінна быць. Але гэта дынамічная з'ява. Калі мы бедныя, то вядома, што прага нелегальна ратунку будзе часейшай. Я не апраўдваю гэтага, але хачу спрабаваць гэта апісаць.да жанчын. Не. Канешне, так як у фільме паказаная сітуацыя маладой дзяўчыны. з'яўляецца нехта з багатай сям'і і гэта прапанова асабіста для яе. Магчыма, для таго, каб яна полепшыла сваю долю свой лёс будучы жонкай багатага мужа але прапанова скіравана таксама да ўсёй сям'і таму тут будзе прысутнічаць ціск але які ён будзе мы не ведаем пошук кандыдатаў для нявесты адбываецца не для таго каб яны кахаліся а для таго каб злуччыць маёмасць каб вырасла колькасць шлюбу паміж беднымі і багатымі гэта продаж жанчыны не часам некаторыя з груп сапраўды усталеўваюць цану нявесты але гэта падобна да нашага збірання пасагу для молоддой Мы ж таксама лічым колькі куфрам і з якім бажаццем мы выдаем маладую а сёння гэта кватэра і велічыня акрэдыту і як яго пагасіць Для нас гэта экзотыка але заўсёды кажу каб звяртаць увагу таксама на наше асяроддзе бо можа у іншай форме мы знойдзем вельмі падобны змест Я ў гэтым фільме таксама э, знаходжу і вельмі многія праблемы э, уласці вельмі балючыя прыкладам для беларусій, у фільме гучыць вельмі песамістычная думка пра тое гераіне так і кажужа хочаш быць чалавекам, нібудзь цыганом і героі фільма паціху, маладыя эмігруюць у іншую культуру і пакідаюць. Цганскікладжыча прыклад ну, так, як у Барусі вельмі многія беларусы эмігруюць сёння больш камфортную, больш звыклую для іх культуру расейскую. І Для цыгану гэта вельмі актуальна гэты зыход са свай культуры са свайго асяроддзя. То ёсць jednна з звелу пропозіцій. Гэта адна з многіх прапаноў. Гэта прапанова, якая мяне асабіста вельмі не пакоіць, Бо здаецца, цыгане маюць шмат прыкладаў у сваёй супольнасці, калі цыган не хацеў больш быць цыганам, Пходзіў на бок і станавіўся прыцесаавацаам. ёсць вельмі шмат прыкладаў, калі гэта прыводзіла да паразы, бо яны выракліся сваёй ідэнтычнасці іх творыло ж. Але з іншага боку ці сапраўды яны сталі іншымі Ці іншыя прынялі як сваіх? Не заўсёды так ёсць. Яны страчваюць штосьці сваё цыганска, але адначасова нешмат знаходзяць для сябе на іншым баку. І так яны трапляюць у розныя пасткі цывілізацыйнага грамадскага характару, ааваыя ад сям'і супольнасці. Самі цыганні часта кажуць глянь, што з ім сталася, хто ён, што ён робіць? Нанаркотыкі, алкаголь, трэцяя жонка, гэтак далей, гэтак далей. Гэта таксама так спрашчэнне сітуацыі, але яно мае быць папярэджаннем іншым цыганам, але, прикладу такіх прыкладаў мноства. мноства. У размове з маімі сябрамі цыганамі я засёды кажу, што нельга перастаць быць цыгаом. Т трэбаба пазнаёміцца з тым другім светам, светам іншых і трэба навучыцца перамяшчацца ў ім. Вельмі складана спалучаць два розныя светы, але гэта можна зрабіць. Ёсць такія прыклады. Я ведаю такіх людзей, якія не перасталі быць цыганамі, бо можна страціць вельмі шмат каштоўнасцяў. С вартосці, так то шакрэсліць. Глібалізацыя ніжнішчы цыганскай культуры. Ці <чы> нішчаць некаторыя элементы, <чы> элементы без сумневу. Але гэтага нега пазбегчы. І нават самі цыганне, маючы шмат сродкаў для абароны і запавольванне гэтага працэсу няшмат могуць зрабіць. Яны таксама яму паппарадкоўваюцца, Іх культура змяняецца а грамадя сувязі слабеюць іннаш успрымаюцца такія рэчы як лаяльнасць салідарнасць унутры групы нават ужо сёння яны кажуць, што прыйшоў канец іх цыганской культуры што ўжо няма цыганаў, што яны ўжо не цыганы, а нехта іншы дзякую вялікі за размову і я думаю что вельмі важная выснова з нашай размовы палягаю тым что трэба Умець глядзець кіно, спачуваць бедам, няшчасцем цяжкому жыццю іншых і ў той жа час думаць і пра сябе, потомуу што гісторыя любога чалавека, гэта і твая ўласная гісторыя. так бы я і хацеў бы прапанаваць, каб вы шановныя гледачы паглядзелі гэты неардэрнарны фільм цыган.